Я доўгі час разважаў, што б я хацеў учуць на беларускай мове. І я прыйшоў да выніка, што трэба ўнутрэннія цені перакласці на беларускую мову. Мы зноў пачынаем піарыць ўнутрэннія цені. Да, было б добра. Было б добра, калі б з'явілася нешта такое, што вось у аўдыёфармаце было б сюжэтна арыентаванае. Ну, увогуле, зараз вельмі багата контенту з'явілася на беларускай мове. Усё яшчэ не шмат. Шкада таго, што няма такога, ведаеш, выбачаюсь за лаянку, раз'ёбістай такой, ведаеш, музыкі на беларускай мове. Ёсць на украінскай. Вельмі шмат. Я зараз слухаю. Вось мне з-за гэтага мне час ад часу вельмі страшна, таму што я не разумею, на якой мове я размаўляю. Ці гэта украінская, ці гэта беларуская. Бо я таксама такая тэма. Ты заўважыў, што я вельмі шмат украінскай музыкі пачаў слухаць. Так. Бо яна прям качае. Я не ведаю, хто... Ну, Іва Саціва, гэта добра. Ляр, Нека. Але, гэта так. Нека не на беларускай мове. Так. Але, вось калі я з ёй сустрэчуся, я ёй пакапаю на мазгі. Зробім анонс, вось у нас з'явіцца Нека, мы з ёй паразмаўляем. Так, хто не ведае, гэта фрэнч-кор выканаюць. Диджейка. Я не ведаю, як называць музыку, якая грае сеты на диджейскіх канцэртах, але... На Tomorrowland. Да, на Tomorrowland беларуская. Ну, гэта такое. Ее ніхто не ведае ў Беларусі. Ну, так. Ну, яна ж ніколі не казала, мне здаецца, што яна вось прям... Она заўсёды кажа, што яна беларускам. Так. Таму б я яе не паклікаў. Ну, вось, і трэба больш. Калі хтосьці ведае добрых выканаўцаў на беларускай мове, то парайце. Бо вельмі хочацца паслухаць чагось такога, каб прям а не вольны хор. Але вольны хор гэта цудоўна. Так, гэта цудоўна. У мяне вось на рэпіце апошні тыдзень муры. Ось прям я кожны дзень слухаю. Я дзень пачынаю з іх. Я чакаю, калі хто-небудзь зробіць рэмікс на пагоню эпічны якой-небудзь, які-небудзь драм-н-бас. Драм-н-бас пагоня. Чаму не? Біце іх сэрцы, біце мяча. Таму што я вельмі шмат такога слыхаў у украінцаў, ведаеш, там украінскі гімн пад якой-небудзь хардбіт, брейкбіт, і ты такі, о, добра, качае. Щедрик быў брейкбітовы, CG Ocean рабіў. CG Ocean гэта хлопец, які быў вакалістам Make Me Famous і быў вакалістам Ocean's Red, калі ведаеш такіх. Не. Не? Make Me Famous гэта украінскі гурт, які існаваў у пачатку 2010-х, і ён вельмі моцна стрэльнуў, яго падпісалі Sumerian Records, і яны паехалі ў Амерыку, і яны вельмі шмат амерыканскай аўдыторыі сабралі, а потым разваліліся. Вось калі ведаеш, хто такі Денис Шафаростаў? Не. Не? Гэта украінскі вакаліст Asking Alexandria. У Asking Alexandria быў вакаліст з Украіны. Вось Денис Шафаростаў, ён спачатку пеў у Make Me Famous, он гуляў на гітары і пеў чыстым вакалам. А экстрэмам займаўся вось гэты Серж Кравченко, і ён ператварыўся ў брейкбіт-диджея, які робіць вельмі годную музыку. Ён сам з Марыуполя, ён просто цудам спасся з Марыуполя, і зараз ён знаходзіцца, мне здаецца, ва ў Львове, але я магу блытаць, таму што я вось не так сильно зараз за ім сачу, таму што калі пачалась вайна, я за яго вельмі перажываў, таму што ён знаходзіўся ў Марыуполе. І зараз я такі, калі слухаю яго музыку, я такі, як файна, што з табою все добра. У мяне было цішотак, мне здаецца, 5 з Asking Alexandria, так што я ведаю. Мне ніколі не падабалася Asking Alexandria, акрамя у іх ёсць аднайменны альбом, які называецца Asking Alexandria 2017 года, ён вельмі добры. А вось астатнія у Asking Alexandria мне просто не падабаецца. Не ведаю, усё цудоўна. Asking Alexandria, One Loud, Dan, In My Heart. Сябры, прывітанне, першы гікаўскі з вами. Мы у апошні раз у нашай гэтай студыі, таму што нас задзіўбала гэта эха, таму здаецца, што гук будзе лепей. Нас, мяне. Вот ты гэта сводзіш. Хацім вам нагадаць, у нас ёсць цудоўны тэлеграм-канал з навінамі, у мяне ёсць цудоўны твітер, дзе я хутка вылажу першую частку Гаррі Поттера на беларускай лацінкі, таму што на мяне сваліўся нейкі неверагодны хайп. Мне за сотню напісала больш чым 300 чалавек. Я сябе адчуваю нейкай знакамітасцю. Каб яшчэ яны так і падкаст слухалі, увогуле было б добра. Ой, так. Таксама не забывайце заставляць свае адзнакі ў Spotify, падабайкі.
у Apple подкастах таксама знакі? Нехта у Apple подкастах нам паставіў 3 зоркі. Ах ты, курва, мы тебе знойдем, курва, бобр, курва. Мне просто цікава, што мы зрабілі. Я зразумеў, калі была б 1 зорка. Ну, не спадабалось, такое было. Чаму 3? Таму што не на беларускай мове размаўляеце, хлопцы. Трасяньце. Ці на украінскай. Ці на польскай, курва. Ладно, пагнали. Ну што, Дом Цмока. Мы паглядзелі Дом Цмока. Так. І калі я записываў вось гэтыя поінты по Дому Цмока, мне было цікава, а ці можна судзіць пра гэты серыял па толькі 2 серыям. А вось калі мы пачалі тады ж толькі пілот быў, і пілот, я не магу сказаць, што неверагодна добры, але ён такі, ён нармальны, таму што ўзровень прадакшана, грошай туды адсыпалі. Ён як і Гульня тронаў. Гульня тронаў, мне здаецца, яна нікому з першага разу не зайшла. Вось з першых 2-3 серый яна нікому не зайшла. Я лічу так, калі пачынаецца які-небудзь серыял, ты мусіш паглядзець, калі ты хочаш вызначыць для сябе, трэба яго глядзець ці не, ты мусіш пратрымацца 4 серыі. Калі цябе штосьці захапляе ў гэтым, гэта як першыя 50 сторонак у кнігі. Так. Ты глядзіш далей, табе вельмі цудоўна. Калі не, то ўсё. Я для сябе, калі пачаў яго глядзець, я для сябе вельмі адзначыў, што серыял, ён просто, ведаеш, ён равець, што глядзіце, я як Гульня тронаў, я і ёсць Гульня тронаў. Таму што вось ёсць знаёмыя лакацыі, вось тут з'яўляюцца Старкі, а яшчэ ёсць Баратыоны, якія таксама скінуць хутка ўладу. Гэта вельмі цікава, таму што серыял, ён такі, я нагадаю. Я ведаю, што вельмі шмат гледачоў, ім гэта вельмі патрэбна. Таму што гэта і таксама і фан-сервіс, і гэта яшчэ такое, типа, паглядзіце, мы ўсё ж такі робім такі ж добры і цікавы серыял, як і было, так. Яно же, я не ведаю, мабыць, ведаеш ты пра гэта, яны же здымалі па летапісях, якія ёсць у кнігах, і гэта не тое, што яны прыдумалі гэты сюжэт, яны ўзялі летапісе, але там якая тэма. У летапісях чалавек, які распавядае вось усё, што было, ён не добры распаведчык, таму што некаторыя падзеі ён не ведае, як адбываліся, і ён іх сачыняе ці дае некалькі варыянтаў. І то яны дадумваюць сюжэт? Так, і яны выбіралі ці адзін з некалькіх варыянтаў, ці дадумвалі сюжэты. Вось цікава, як будзе. Рэжысёрам быў Мігель Сапрычнік, які здымаў самыя такія зрэлішныя серыі Гульні тронаў, і калі памятаеш бітву бастардаў, так. Вось ён зняў гэтую серыю, і ён атрымаў серыяльную Оскар, прэмію Эммі за яе, і вельмі адчуваецца па першай серыі тое, што ён зрабіў гэта закахана ў Гульню тронаў, і што вось мы можам ёсць магчымасць не больш кепска. Ну слухай, я калі паглядзеў, у мяне толькі 2 прэтэнзіі. Гэта каст акцёраў. У мяне таксама гэты поінт напісаны. Мне ввогуле, не то, што яны яксьці дрэнна гуляюць. Вось бацька Цмок, як яго? Я нават не памятаю, як яго. Я таксама не памятаю імёны. Ён выглядае так, нібы гэта якісьці актор, які мусіць гуляць у камедыйным фільме. Ось паглядзі на яго. Ён мусіць гуляць дзесь у камедыйным фільме, але яго такі, не, пойдзеш, у нас ёсць тут сіквел Гульні тронаў. Пойдзеш туды, ён такі... Серыял, як гаворыцца, рэжа па-жывому. Так. Ён такі разрыўны. А па-другое, яны такія ўсе дзікуны. У якім пляне? Ну, у пляне, ось, напрыклад, мы з табой размаўлялі аб гэтым у не падкаста, аб тым, што памятаеш, калі быў турнір, там усе такія... Спойлер-алёрт. Так. Там усе такія прадставіцельскія хаты, усе такія цары, і яны ў адзін момант пачынаюць друг друга забіваць. Гэтага не было ў летапісе, ці што? Таму што я спецыйна даведаўся пра гэта, таму што мне таксама было цікава, таму што вялікія шляхецкія рады прысылаюць сваіх сынавей на турнір, і іх там проста забіваюць як скот. Так. І я гляджу, я разважаю, што яны мусяць зараз гэта запыніць, а яны сядзяць такі на трыбунах. Добра. І я гляджу такі, да вы дзікары. Фу. Зварацелыя. Так, фу. Мне таксама не спадабаўся каст, але ён мне не спадабаўся з-за таго, што вось там ёсць чорны гэты хлопец. Мне не спадабалася першае рэквізіт адзежы.
Таму што ў яго белыя дрэды, і гэтыя белыя дрэды, вось я як чалавек з дрэдамі, гэтыя белыя дрэды развіваюцца на ветру. Не бывае такога. Ну так, дрэды вельмі цяжкія. Яны проста ў адным становішчы стаяць. Так, заўсёды. І мне не вельмі падабаецца, таму што я гляджу, і вось па адзежы, калі яны рабілі вось гэтыя павільёны, я бачу, што не так шмат дэталяў, якія былі бы вось бросаліся ў вочы. Мы далей будзем размаўляць пра новы серыял Amazon «Уладар прысцёнкаў», і вось там вельмі ўсяго гэтага шмат, таму што вось самыя маленькія кавалачкі яны ўпіваюць у цябе ў вочы. І каст мне не спадабаўся з-за таго, што сама сям'я Таргарыенаў, яна не выглядае як сям'я. Таму што закон таго, што вось мы ўзялі мультыкультурны, закон таго, што ў нас ёсць павестка, яны проста не выглядаюць як радзімічы. Не, ну слухай, але у мяне няма ніякіх пытань, ведаеш да каго? Да Мэта Сміта. Які б ён не быў дрэнны ў Морбіусе, гэта галоўны злодзей Морбіуса. Да, тут ён неверагодны. Ён вельмі цудоўна гуляе. Так. Таму што я калі яго пабачыў на першым кадры, я такі: «О, мразь». Так. Я табе бачу. Але ж гэта доктар хто? Так. Я такі: чаму ён злы? Не, мне вось гэта вельмі спадабалася. Так, Мэт Сміт цудоўны. Я далей буду глядзець «Гульню трону». Я таксама. Да, таму што яна мне... Вот ведаеш, яна ж па формуле такой, типа, крыху драконаў, крыху секса, крыху насілля, і вось у нас вось ёсць гэты коктейль, з якога будуецца «Гульня тронаў». І я не ведаю, ці далей яны працягнуць так рабіць, але пакуль мне падабаецца. Я не магу сказаць, што гэта самы Я не глядзеў усю «Гульню трону». Я яе прачытаў і потым даведаўся пра спойлеры, чым закончыўся серыял. Таму мне здаецца, што зараз будзе цікава сачыць за тым, што там зараз будзе. Не, яшчэ адзін момант, спойлер-алёрт. Калі яны такія, ёсць прадказання, дзе кажуць, што прыйдзе зіма, і там трэба ўсім аб'яднацца, каб яго перамагчы. Я ўспамінаю, як у апошнім сезоне «Гульні трону» маленькая дзяўчына забіла гэтую неверагодную пагрозу. Я такі: зразумела. Прадакшн. Мне вельмі спадабаўся ў гэтага серыяла прадакшн, таму што ён агулам не стыдны. Гэта вельмі цікава глядзець. Ну вось я глядзеў на вялікім тэлевізары, глядзеў у 4К, і мне было добра. Прыйшлося набыць падпіску HBO Max. Заради аднаго серыяла. Ну да. Усё вельмі добра, эфекты добрыя. Ну, галоўная гераіня мне таксама спадабалась, але яна таксама такая, глядзіце. А мне так не. Не? Вогуле не. А мне она спадабалась закон таго, што яна такая: глядзіце, я Дайнерыс Таргарыен, я выглядаю як яна. Я таксама з белымі валасамі. І мне гэта вельмі спадабалась, таму што вось я казаў, што серыял крычыць пра тое, што ён «Гульня тронаў», і мне спадабалася, што титры спачатку былі, і там было там типа за 172 года да нараджэння Дайнерыс Таргарыен. Потым узнікае ўвесь тэкст, і там за 172 гады да Дайнерыс Таргарыен. І я такі: ну вось вы так робіце. А ты заўважыў, што опенінг той самы? Так. Як і ў «Гульні трону»? У другой серыі. У першай серыі не. А ў першай серыі ён вогуле быў? Быў, але не такі. Адсылка. Мне здаецца, што яны такія: зробім новы опенінг, а потом такі: не зробім. Навошта? У нас есть цудоўны. Мы ж не Наруто, каб кожны раз, кожны некалькі серый мяняць опенінг. Кожную арку. Другая серыя, яна так не такая бодрая выйшла, як па мне, таму што... Яны разганяюцца. Ну, так. Я вось і кажу, што судзіць па пілотам зараз вельмі складана. Да. Таму што мы яшчэ не бачым агулам тое, што будзе, і мы не разумеем, у чым сюжэт. І зараз, ну гэта як пачаць глядзець «Зорачныя войны» і паглядзець першыя 15 хвілін. Люк Скайуокер прайшоў да Бі-Вана Кенобі, і ты на гэтым выключыў, такі: ну все, я зразумеў. Там ёсць мечы. Там ёсць мечы. Далей будзе нешта цудоўнае, мы будзем навучацца быць джедаямі, і пра гэта будзе ўвесь фільм. Хогвартс. Хто хоча да Хогвартсу 2023 году? Распрацоўнікі Хогвартс Легасі паказалі новы геймплейны ролик, у якім яны паказалі усе пакоі факультэтаў. Гэта па-першае. Выглядае гульня добра, вельмі добра. Так, і хутчэй за ўсё рэліз адбудзецца 10 лютага наступнага года. Так што чакайце. Чакалі. Так,
На ўсіх пляцоўках акрамя Nintendo Switch. Акрамя Nintendo Switch, так. Но гэта, але праз месяц скажуць, што выйдзе і на Nintendo Switch. А да сіх не зразумела, якая версія будзе выхадзіць на Nintendo Switch, ці гэта натыўная версія, ці гэта будзе клауд-версія. А мне здаецца, што яны вось была ж навіна аб тым, што яны не будуць дабаўляць у саму гульню гэтай Quidditch. Так. Вось, і яны проста асобна выпусцяць гульню Quidditch толькі на Nintendo Switch. А чаму не, мабыць, ведаеш, гэта будзе якое-небудзь платнае DLC? Так. Яны ж такія, ты ж ведаеш, што... Я вось, я зараз не разумею людзей, якія маюць у сябе добры ПК та якую-небудзь сансоль. Напрыклад, Xbox ці PlayStation. Бо, гэта адзін і той же экспірыенс. Не. Чаму? Таму што ты сидзіш на диване, побач тэлевізор. Але хто табе перашкаджае долучыць свой ПК да тэлевізору і сесть на диван, гуляць з кантролера? Ну, тады да, тады кансоль. А Nintendo Switch мусіць быць у кожнага. Бо давай шчыра кажучы... Богападобная кансоль. Гэта па-першае. Шчыра кажучы, ніхто не будзе гуляць на ПК. Малая колькасць людзей будзе гуляць у якую-небудзь індюшаціну на ПК. На добрым ПК. Там за $2000, напрыклад. Ты два чалавекі, якія гуляюць на ПК ў Dead Cells, зараз тебе лайном кинули. Слухай, Dead Cells гэта... Не трэба, Dead Cells гэта добрый. Але я ведаю людзей, якія гуляюцца ў Dead Cells на мабіле. Шо? 5 клетак уже собрали. Так да, есть такі. Я учора, калі серфіў YouTube, знайшоў, ты ж ведаеш, што я гуляў раней у Pokemon Unite. І калі хто не ведае, Pokemon Unite гэта мабільная слэш-гульня на Nintendo Switch пра пакемонаў, гэта моба. І я знайшоў стрымера по Pokemon Unite, які стрыміць з мабільніка. Ён записывае свой геймплей, потым яго агучвае. У гэтым нічога дзіўнага няма, бо ёсць багата такіх же стрымераў па Ліга Легенд. Таксама на Mobile Legends. Так, Mobile Legends. Ось, так што, мне здаецца... не Mobile Legends, Mobile Legends гэта не тое. І па гэтаму таксама ёсць. У Riot Games ён неяк па-дзіўнаму называецца, я ўжо не памятаю як. Усё таксама мусіць выпусціць на Nintendo Switch, і ўсё таксама не выйдзе. Пра Hogwarts Legacy, ведаеш што, пасля апошніх геймплейных ролікаў мне захацелася ўсё ж такі яе набыць і пагуляць, але я гэтага рабіць не буду. Таму што я пачакаю адзнак, пачакаю першых рэв'ю абзораў, і, мабыць, на першай знічкі я яго сабе набуду, просто паглядзець, што за яно. А калі яно з'явіцца на Nintendo Switch, я, мабыць, просто дачакаю з версіі на Nintendo Switch, і потым... Не, чаму? Калі яно будзе на картрыджы дзе-небудзь у самалёце, было б добра. Не, гэта зразумела, што... Ты ж гуляеш зараз на Nintendo Switch у Ведзьмака і ніяк сябе кепска не адчуваеш. Ведзьмара. Так, Ведзьмара. Ляцелі кавалкі лайна. Гэта так, гуляю. Але, мне зараз вогуле была гульня... Дзіўная назва. Так, дзіўная назва. І там яна выглядала вельмі цудоўна. На прэв'ю яна выглядала вельмі цудоўна. Геймплей вельмі цудоўны. Всё. Яна зараз выйшла. Call of Lamp. Яна зараз выйшла. Гэта гульня, у якой няма чаго рабіць. Гэта сумная гульня. Гэта ж не пра Nintendo Switch, гэта пра саму гульню. Так. Я не кажу канкрэтна пра Nintendo Switch. Я кажу увогуле пра тэндэнцыю апошніх выпускаў гульні. Бо, напрыклад, той же самы Saints Row, які я чакаў, ён пайшоў па лайну. Бо гэта не гульнябельна. Калі гэта так можна назваць. Добра, але нават дадатак, які выхадзіў для апошняй Saints Row, мне здаецца, пра пекла. Ён і то быў лепш, чым цалкам гульня новая па Saints Row. І мне штосьці здаецца, што можа быць такі варыянт, што Hogwarts Legacy, яна будзе цудоўна выглядаць, всё, але гэта будзе, ведаеш, як экскурсія па міру вось Джон Роулінг. Ведаеш, колькі людзей хацяць занесці грошы вось за такую экскурсію. І я хачу табе нагадаць, што вельмі шмат зараз зборнікаў у кнігах прадаецца, якія можна проста набыць, дзе проста там, ведаеш, пуцеводзіцель па замку Хогвартс. І вось па гэтаму мне здаецца, што вельмі шмат людзей. Ім же там не трэба ніякі такой сюжэт. Ім трэба сюжэт на ўзроўні фантастычных істотаў. Такі сюжэт зрабілі, але яксьці так атрымалася, што лайном закідалі. У фільмах. Так.
Таму мне здаецца, што я не хочу зараз вельмі хайпіць штосьці, бо я таксама увесь час апошнія ўсе рэлізы, ну гэта лайно. Так, гульні з часам становяцца лепш, і там якісь дадаткі, патчы, все гэта добра. Патч першага дня там робіць некаторую магію. Вось, але тое, што атрымліваецца ў іх адразу, гэта як той же самы Atomic Heart. Я не разумею, чаму яго зараз вельмі так хайпяць, бо гэта выглядае проста як Bioshock. Ведаеш што, з Atomic Heart'ам яшчэ такая праблема ёсць, таму што гэта расійская распрацоўка, і зараз вельмі шмат хайпу праз вайну яшчэ. Ну, слухай, і да гэтага было. Таму што зараз вядзецца вельмі шмат размоў, даже на нашым цудоўным тэлеграм-канале пісалі, так, што... Так, мяне закідалі лайном. Да, што не посціце навіны з Atomic Heart, таму што гэтым вы падтрымліваеце вайну, і тое, што... Распрацоўнікі ж з'ехалі з Расіі, але з'ехалі яны не з-за таго, што пачалася вайна. Тачнее, яны з'ехалі з-за таго, што пачалася вайна, а не праз сваю пазіцыю. Наконт таго, што з'ехалі з Расіі, я глядзеў на хаб-кар'еры, дзе знаходіцца зараз студыя, і месцазнаходжання Расія, Москва. Ну, мабыць, і так. Ну вось, і мне здаецца, што гэта будзе проста, ну, Bioshock. Так, у сеттингу Саўка, ўсё такое. Была расійская гульня, якая таксама капіравала у 2060-х. Я уже не памятаю, як она называлась. Time Shift, і там замуты з часам былі. Time Shift, мне здаецца, яна не... Ну, не, окей, гэта можа быць не Time Shift. Я зразумею. Мне здаецца, што слухачы зразумеюць, аб чым я. І яна таксама капіравала Bioshock, і ведаеш, што гэта ж вельмі такі сцэнарый, які працуе. Таму што зараз Bioshock новага няма, ён толькі ў распрацоўкі, мабыць, ён выйдзе там дзе-небудзь у 2026-м, і зараз гэтага Bioshock, вось такого immersive sim-нага экспірыенса яго не хапае людзям. Таму я разумею, чаму людзі чакаюць Atomic Heart, таму што мне здаецца, што гэта будзе больш не Bioshock, гэта будзе трэш Bioshock, дзе будзе вось такая магія. Гульню я не чакаю, я яе набываць не буду, не толькі праз маю пазіцыю. Гэта высачыжны шутан. Так, я просто не зацікаўлены такімі гульнямі. Як я і казаў, трэба штосьці зараз, нам патрэбна штосьці больш глыбокае ў гульнях, чым пабегаць пастраляць. А ты ж застаў тое, што геймплей-дызайнер Remedy, Сергей Мохаў яго клічыць, заявіў, што Atomic Heart трэба адмяніць. Таму што у гульні ёсць савецкая сімволіка, і распрацоўшчыкі нічога не сказалі пра вайну і ніяк не выказалі свае пазіцыі. Вось як ты ставішся да гэтага? Ці трэба скасаваць яе? Не, навошта? Слухай, там, як мне здаецца, там не паказваюць, калі будзем таркацца вось гэтай ўсей, калі можна сказаць, ваеннай павесткі, то там ніхто не кажа, што Саўок гэта цудоўна. Давайте вернемся до Саўка. Гэта па-першае. Як мне здаецца, я не бачу гульню, я не гуляў гульню. Ну, я бачу відэо па гульню, ўсё. Але, ну, а што ім зараз зрабіць? Што яны мусяць? Замяніць на флаг, на сцяг Еўропы? ЛГБТ. Як гэта было ў гэтым, у Чалавеке-павуке. Так. Я не разумею просто. Ну так, ёсць гульня, ёсць там нейкія адсылкі на той былы час краіны, але за гэта абвінавачваць у чымсьці распрацоўшчыкаў, ну прабачце, яны гэта пачалі рабіць задоўга да таго, як увесь канфлікт произошоў. Не ведаю, мяне зараз лайном такім закідаюць, мне здаецца. Мабыць, і так. Так. Я таксама лічу, што не трэба яе скасаваць. Я лічу, што калі вы не хаціце такога падтрымліваць, то просто не гуляйце, не купляйце, не чытайце абзоры і ўсё. Слухайце, па-першае, у Battlefield 2048 таксама ёсць расійскі сцяг. Яны не плацяць падаткі ў Расію, але гульцы з Расіі там таксама ёсць. І з Беларусі, я ўпэўнены, ёсць. І з Украіны нават там ёсць гульцы. Там ёсць расійскі сцяг. Але, ну, всем добра. Гэта гульня. Гэта па-першае. Зразумела, што вось... Зараз нічога нельга, просто, ведаеш, абмежаваць ад палітыкі. Так. Таму што няма такіх рэчэй. Гэта складана. Асобна у гэтым моманце. У гэты момант, так. Мы не падтрымліваем ні ў коім разе. Мы публікавалі нават старонкі для донату на помощь Украіне, але, ну, нам ніхто нічога не сказаў. Мы выклалі навіну пра Atomic Heart, на нас вылілося лайно. Добра, зразумелі.
Netflix закрыў серыял па Resident Evil праз месяц пасля выхаду першага сезона. Ты глядзеў гэты серыял? І як табе? Распавядай. Ну, слухай, маленькі такі нюанс, ведаеш, два моманты паказваюць. Адны тое, што было да ўсяго апакаліпсісу, другое тое, што зараз, ну, у час апакаліпсісу. І праблема ў тым, што там распавядае пра лёс двух сясцёр, і там сястра, адна цемнашкурая, другая лацінаамерыканка. Калі іх паказваюць вось ужо у момант апакаліпсісу, адна да сіх цемнашкурая, а другая чамусьці азіатка. Я такі вельмі добры каст акцёраў, вельмі цудоўна. Слухай, фільм насамрэч цалкам лайно, гэта фільм катэгорыі Б. Гэта незразумелае для мяне, навошта гэта ввогуле было рабіць, бо гэта, ну, гэта не цікава. Таму што Resident Evil. Слухай, там паказваюць, як ты яго, Вескер. Ну, ты знаём з серыяй Resident Evil? Ну, вось, ведаеш, хто такі Вескер. Ён, калі я не памыляюсь, ён ці галоўны злодзей, ці галоўны ў гэтым, у карпорацыі Umbrella. Вось. І у ўсіх частках, у ўсіх фільмах ён белы. А тут ён так. Ну, не, я вось на да гэтага такі ведаеш, добра, гэта пофіг. Але, ну, гэта так дзіўна зроблена. Там, каб вось, напрыклад, ён адчыніў дзвер у свае таемныя пакоі, яму трэба сабака. Бо ён сабаку жывіў чып. І сабаку трэба паднесці да замка, так. І я такі, а калі сабакі няма, ты як бегаеш за ёй, шукаеш? Там ёсць яшчэ другі, але, ну... Я як уладальнік сабакі магу сказаць, што як-небудзь злавіць сваю сабаку гэта вельмі цяжка. А мне не спадабаўся гэты серыял тым, што ведаеш, што ён кепска зняты. У яго вельмі кепскі прадакшн. Таму што мне здавалася, што яго часам здымалі на нейкі iPhone без стабілізатара. Мне вельмі не падабаўся вось гэты монтаж, дзе монтаж робіцца па прынцыпу просто рублёнай калбасы, ведаеш, як на беларускам тэлебачанні. Дзе ў нас ёсць 3 планы, мы іх чарадуем і больш нічога не адбываецца. У ім кепская гучка. У гэтым серыяле кепская музыка. У гэтым серыяле, вось ты добра сказаў, што гэта катэгорыя B. Так, і яшчэ... Як фільмы Увібол. Вось калі б рэжысёрам быў Увібол... Увібол знімае добра кіно. Ты, бля, гэты постал глядзеў? Ну. Калі б гэта здымаў Увібол, гэта было б мастацтва. Так. А зараз гэта просто кепскі серыял, які трэба было скасаваць. Гэта дрэнны The Room. Вось. І яшчэ гэта, ведаеш, сцэнарная браня галоўнай гераіні. Я такі... Тебе пляснула праз 5 этажэй, ты такі, добра, устала і пашла, такі, не. Мне гэта галайна хопіць. Я бы яшчэ некалькі серыялаў скасаваў. Просто я б хацеў сказаць Netflixу, што паглядзіце, што вы зараз здымаеце. Слухай, а што зараз здымае Netflix? З добрага, ну вось. Я пра тое, што вельмі шмат таго, што здымаем Netflix, як я казаў у апошнім падкасці, гэта фільмы садзяржачы прадукт. Или ці серыялы садзяржачы. Так. Я просто не разумею, ну вось Resident Evil гэта серыял, які зняўся просто для трэйлера. У яго была добрая рэклама на Таймс-скверы, калі ты памятаеш, дзе вось гэтая зомбі-сабака вылезала. І акрамя гэтага пра серыял сказаць нечага. І тое, што зараз здымае Netflix, у іх ёсць добрыя праекты, але у іх шмат ноунеймавых праектаў, якія зачыняюцца праз 1 сезон, ты не ведаеш, што з імі далей рабіць. Ты не ведаеш, навошта цябе гэта глядзець, таму што я зараз скасаваў сваю падпіску на Netflix, таму што я не бачу ніякага сэнса зараз за яе плаціць. Таму што я нічога не гляджу на Netflixе. Слухай, а нічога новага не выходзіць. У Netflixa ёсць такая праблема, што яны чамусьці не могуць здымаць серыялы, але фільмы, некаторыя фільмы у іх выходзяць добрыя. На адзін такой фільм колькі прыходзіцца просто лайняных праектах. Зараз жа Bloomberg паведамляе, што Netflix выкаціць тарыф з платнай рэкламай, і гэта будзе зусім хутка, потому што па данным выдання Netflix будзе браць з карыстачоў ад 7 до 9 $, у залежнасці ад рэгіёна, за доступ да сервісу, які звычайна каштуе 15.49. Ты плаціш $7, напрыклад, і ў цябе ёсць рэклама. Мне здаецца, міленіалы ўсё ж такі зрабілі зноў тэлебачанне. Мне здаецца, што яны должны адчыніць тарыф за $4, дзе ты не будзеш выбіраць, што глядзець, а там просто будуць паказваць рандомныя серыі. У цябе ёсць праграма перадач? Так. На тэлефоне спампоўваецца. Якую, ведаеш, што якая каштуе як газета, і за яе трэба плаціць кожны раз. І там толькі расійскія навіны. Да, хутка яны яшчэ дадуць канал «Расія-1».
нешта іншае. А ведаеш, у падпіскі за $2 там такі Салаўё, этой вечерні Салаўё, ці як сіго. Да. Ты там такі потокі лайна ў вочы, у уши ловіш, такі, говно! Зато $2! Сэкономлю на падпіске. Ну да, гэта так. Ну слухай, я не бачу сэнсу набываць падпіску на Netflix, таму што акрамя як дзіўных справ, так, я там больш нічога не гляджу. Вось у мяне таксама. Вось, ну, я быў... Не, мне яшчэ сексуальная адукацыя падабаецца. Я просто глядзеў у новы тизер-трейлер другого нового сезона, другим четвертым, мне здаецца, ці пятый уже, может быть. Та не, я уже не памятаю, які. 3 сезона ёсць. І я вось чакаю сексуальную адукацыю, тому так. что гэта адзіны серыял для мяне, дзе ёсць добрая повестка, якая вот реально добра зроблена. За ёй цікава сачыць. Так. Потому что ёсць агульны сюжэт, за якім тебе просто цікава сачыць. І галоўная гераіня падобная на Марго Робі. Так. І зараз же YouTube хоча зрабіць, ведаеш, як такую тэму, што ты можаш падпісацца на якой-небудзь сервіс праз YouTube, напрыклад, на Netflix, напрыклад, на HBO Max. Ну, гэта ўсё ў планах, гэта ўсё пад шуткам. І было б цудоўна, калі б можна было, ведаеш, падпісацца там за 20 центаў на які-небудзь серыял, толькі на яго, там, ад пляцоўкі, напрыклад, Netflix ці HBO Max. Вось за такое я плаціў. Такое, да. Каб яны табе адразу прилеталі. Ну, мне было б зручна, а мне здаецца, што шмат карыстачоў, якія там усе ж карыстаюцца YouTube. І шмат людзей бы глядзела гэта праз YouTube, і было б добра, калі бы яны, ведаеш, просто вось збіралі ўсё, што ёсць у сябе і паказвалі, таму што YouTube Prime, ці як он называўся, я ўжо не YouTube Premium. YouTube Premium, так, ён же не взлетел, і іх такія, у іх быў мы з табой замяніць расстрэлам, я тебе распавядаў про серыял про телепортацыю, уже не памятаю, як ён называецца. Ён был добры і был Wayne у YouTube. Акрамя гэтага больш нічога не знайшоў. Что? Netflixу дальше, таму што яны не разоряцца, конечно. Усё з імі будзе добра далей, і далей яны будуць... запас маленькіх 13-летних девочек. Так. І будуць далей здымаць розныя Stranger Things скончыцца, і калі-небудзь, да. Далей яны просто, ведаеш, адчыніць, як вось адчынілі Дом Смока, і яны зробяць тое ж самае са Stranger Things. Так у іх же зараз ужо ёсць пляны на некалькі там серыялаў па вельмі дзіўным справам. Ну, вось так. Ну, гэта зразумела, таму што трэба ж неяк франшызу даіць. Да, гэтую франшызу. Ну, за тым же Stranger Things я буду сачыць далей, а за астатнім мне. Што, Вадзімку, Уладар персцёнкаў? Уладар персцёнкаў. Паглядзелі мы з табой 2 серыі, так. Я таксама паглядзеў. Я пераглядзеў учора яшчэ першую серыю, таму што калі я пачынаў яе глядзець, я адразу не мог набыць сабе падпіску на Amazon. Я ўсё гэта пачынаў глядзець у вельмі лайнянай якасці, і потым я пераглядзеў, таму што даже ў лайнянай якасці мне здавалася, што выглядае вельмі цудоўна. І ведаеш, што я даведаўся? Amazon, ён абнавіў сваю платформу пад гэты серыял, так как яны здымаюць самы вялікі серыял, самы буйны серыял у міры. І ведаеш, што яны перапрацавалі сваю платформу Амазона пад яго. То бок яны зрабілі большы бітрейт пад гэты серыял, платформа пачала падтрымліваць большы бітрейт. Яны перарабілі вокладкі ўсе. Цяпер на Amazon Prime можна, ведаеш, раней жа і ў іх не было як у Netflix. То бок там не паказваліся цалкам серыялы. Там, напрыклад, якой-небудзь серыял першы сезон і другой сезон, яны находзіліся ў разных вкладках. Вось, і давай з першых з чаго трэба пачаць гэта прадакшн, таму што прадакшн просто гэта отвал дупы. Так. Я паглядзеў, і першы тэзіс, які ў мяне вознік у галаве, гэты серыял, яго просто не стыдна паказваць у кіно. Таму што ён выглядае... Я ведаю, што ён выглядае ніяк арыгінальны Уладар персцёнкаў фільма. Гэта зразумела, што там скасавалі ўсю гэтую мрачнасць. Конечно. І яна вся скасавана ва ўгоду новым гледачам, якія не будуць глядзець штосьці Silent Hill у сусвеце Уладара персцёнкаў. Але выглядае серыял вельмі добра, эфекты вельмі цудоўныя, павільёны яны зрабілі вельмі добрыя. Але, ну, ёсць пытанне да хоббітаў.
бо яны выглядаюць як неяк дзіўна. Так нет, шмат чаго выглядае дзіўна ў гэтым серыяле. Давай вось просто з гэтага пачнем. Я вельмі крытычна ставіўся да серыяла спачатку, таму што для мяне усе гэтыя скандалы, якія былі раней у серыяле, мне не падабаўся каст, мне не падабалася нічога ў гэтым серыяле, так здаецца. Мы яшчэ Саурона не бачылі. Ну да, Саурон яшчэ не з'явіўся. Але я вырашыў, паглядзеў 2 серыі, таму што вось мы пра гэта казалі, не трэба казаць, што нешта пра пілоты. Таму што зараз з гэтых 2 серыях гэта тое ж самае, што мы паглядзелі першыя 15 хвілін уладара пярсцёнкаў, Гендальф прыехаў да Шыра, і далей мы будзем думаць пра то, якой будзе серыял, это ці фільм, як яны будуць празднаваць дзень народжання Більба. І вось пра гэта у нас серыял. Таму што анансавана 4 сезоны, гэта 40 серый. Мы паглядзелі толькі 2. Так, слухай, ёсць моманты, напрыклад, з павестваваннем сюжэта. Ёсць праблемы. Ёсць, так, ёсць, конечно. Ты можаш там маргнуць на долю секунды, і ўсё, ты ўжо ўсё упусціў. І ты такі, што, незразумела. Але каст персонажаў мне... Я ось памятаеш гэты трабл наконт таго, што дварфійка, прынцэса, яна цемнашкурая, яна без барады, але яна так добра гуляе. Мне так спадабалася. Але без барады. Вот чаму не зрабілі добрую бороду? Таму што не трэба ёй барада. Я супраць. Вось, яна гуляе добра. Я здзівіўся, калі я убачыў, ведаеш, не гэтыя эмоцыі, калі да? Вау, нечакана. А яна прям гуляе. Я такі... Яна разумела, што калі яна будзе яшчэ і дрэнна гуляць, то ёй напіхаюць. Ну так. А для мяне, ведаеш, што асноўным тэзісам у гэтым серыяле быў, вось я калі паглядзеў першую серыю, яшчэ не глядзеў другую, Галадрыэль апынілася ў Анчартэдзе. Таму што... Вось, я гэтага не зразумеў. Я глядзеў серыял, яны кудысьці плылі на галеры сваёй. Я залез у TikTok, два відоса паглядзеў, я гляджу, а яна пасярод акіяна плыве сама. Я такі, а што здарылася? Можна? Не трэба глядзець TikTok. Так, і мне гэты яшчэ момант, калі яна на плот полезла, спойлер алерт, калі яна на плот полезла, гэты чувак да яе нахіляецца такі, ці ты сама, ці мы? Гэта было б добра, ведаеш, у Титаніке, калі Джек вісіць на дзвяры, і я такая, ты сам? Ці цябе дапамож? І я такі, а хто гэта? Можа, ён ёй мярэшчыцца, ці што? І ён такі проста, ведаеш, сказаў гэта, стаў, атышоў. Я такі, ты хто? Иисус? Рандомны NPC? Што? Гэта ведаеш, як той хлопчык, які ў Скайріме за табой бегае, каб табе пісьмо аддаць. Так. Такое сабе. Пра Галадрыэль і Анчартэд, гэта я сказаў пра тое, што гэта не той уладар пярсцёнкаў, к якому мы звыклі. Гэта не тая дзіўная казка пра сусвет, які вось ён такі знаёмы. Гэта трэба ставіць і параўнаць, мне здаецца, з Ведзьмаром, таму што ёсць Ведзьмар кніга, а ёсць Ведзьмар серыял. Я казаў пра гэта, тое, што нельга гэта ўсё сапастаўляць адзін з другім. Гэта асобныя праекты, гэта асобныя гісторыі. Так, яно можа быць у сусвеце, але не трэба гэта падаваць як вось па кнігам Марціна или ці яшчэ штосьці. Толкіна, так, я чамусьці думаў, што Джордж Мартин напісаў «Удара пярсцёнка». Такое бывае. Так, вось, гэта не трэба зрабіць у рэкламе, што вось, па сусвету, там, ці яшчэ яксьці. Бо вы атрымаеце больш лайна, калі вы зафакапіце ўсё. А так у вас будзе адказа тое, што, гэта не па кнігам. Вось, у нас ёсць гэты свет, і мы па ім усё робім. Гэта, як ведаеш, як у нас. Мы не робім падкаст на беларускай мове. Мы робім падкаст на трасянке. Каб да нас не было ніякіх прэтэнзій закон таго, што вось, вы там яксьці не так штосьці сказалі. Так і тут зрабіце. Зрабіце так, што вось, у нас ёсць сусвет там Ведзьмара, уладара пярсцёнкаў, што там, хата цмока. У нас вось ёсць еще некалькі гісторый, якія б маглі існаваць у гэтым свеце. Вось яны мы вам выкацілі ў гэта там у 4-сезонны серыял.
трымайце. Але калі вы кажаце, што вось гэта гістарычская праўда, лічна бачыў, як неслі кольцо ў шыр. Не, ну, конечно, калі ты так глядзіш на гэта. Не, я з табой згодны у тым пляне, што трэба, здаецца, адмежаваць серыялы ад фільму ці ад кніг і далей глядзець на ўсё гэта. А ты заўважыў каст у гэтым серыяле? Для мяне, калі я глядзеў, не было ні аднаго знаёмага твара. В нікога. То бок свежий каст. Так, увогуле свежы каст, і мне гэта больш спадабалось, напрыклад, чым у доме цмока. Далей мне просто будзе цікава сачыць, ці раскрыюцца гэтыя акторы, як вось, ведаеш, як гэта было са Stranger Things. Калі ты бачыў у большасці іх у першы раз, і яны усе апыніліся вельмі добрымі акторамі. Таму што вось гэтая гноміха, яна мне спадабалась таксама. Гноміха, так. З хобітамі, ну вось вельмі дрэнна атрымалася. Я не ведаю чаму, але яны мне так не спадабаліся, як яны выглядаюць. Ну, ты ў Твиттер выкладываў. Так. Я завёў Твиттер. Подписывайтеся. Калі я бачыў хобіта, напрыклад, у арыгінальным фільме, ну я бачу, што так, гэта яны просто маленькія, але яны выглядаюць як звычайныя людзі. А там, ну, іх зрабілі нібы эльфаў лесных якіхсьці. Яны ўсе ў лісцях, там у валасах лісця, везде лісця. Было б добра, калі б іх, ведаеш, у адной рукі піва, у другой віно, хобіты бухаюць. Так. Ось я такіх хобітаў чакаў. Ну, і ведаеш, не тых, якія там па землянкам дзесьці прячуцца, а ось гэтыя цудоўныя домікі на холмах. Ось, мне здаецца, што гэта з-за таго, што ось я звык да тых хобітаў з арыгінальнай часткі, я такі, не вельмі добра. Слухай, яшчэ адна рэч, якая у мяне апынілася ў галаве. Ці заўважыў ты, што гэты серыял просто шчытом на бясконцыя грошы? А, ты аб тым, што вельмі шмат усяго яны туды піхаюць? Ну, увогуле. Мне здаецца, я разумею, што ведаеш, што ў іх 4 сезоны наперадзе, і трэба там загатавліваць, рабіць там... Я ўжо не ўпэўнены, што іх 4 сезоны наперадзе. Я таксама не ўпэўнены, но яны ж калі здымалі, былі ўпэўнены ў гэтым. Мне здаецца, што проста Джеф Безос, ён вельмі закаханы ў «Уладара персцёнкаў», яму прыходзіць там, нам трэба яшчэ 350 мільёнаў. Он такі, добра, але вось для «Уладара персцёнкаў» нічога, да, не жалка, але пусть наши працоўнікі ссуць у бутэлькі. Сцена з грифонам уполымі та драконам, які звалівае яго на землю, гэта цудоўна. Просто грошы ў вочы кідаюць цябе. Так, я такі, добра, больш, мне трэба больш. Яшчэ выглядае вельмі цудоўна, вельмі добра. Паглядзім, ёсць траблы з гісторыяй, але па касту ніякіх праблем няма, як па мне. Ну, усё выглядае вельмі арганічна, акрамя гэтага, ці ты з намі, ці ты не з намі. Хто ты? Ну, зараз серыял вельмі рэв'ю бомбят, таму што вельмі шмат незадаволеных. Я разумею, чаму, таму што калі у серыяла такі неверагодны хайп, як у гэтага «Уладара персцёнкаў», я просто вам нагадаю, што быў кіберпанк, які прайшоў праз ты ж самае завышанае чаканне, і там было ўсё вельмі складана. Зараз, мне здаецца, гэта будзе Хогвартс Легаси. Да. І мне здаецца, што серыялу прыйдзецца прайсці праз некалькі ступеняў просто прымірэння з сваёй аўдыторыяй, і можна будзе размаўляць пра гэты серыял, калі выйдзе цалкам першы сезон, тады можна будзе паглядзець, ці быў ён добры. І вось толькі праз гэта, таму што з-за хайпа нельга просто зараз зразумець, ці, ну, які гэта праект, таму што калі зайдзеш на Rotten Tomatoes, там 38%. Калі зайдзеш на Metacritic, не на Metacritic, на чым там яшчэ яго параўноўвалі, у яго там 20%. Ну, яго рэйтынг прямо 10 у дупе. Ну, так. А калі ты паглядзіш на рэйтынг Дома цмока, то там рэйтынг 80%. Так. І мне здаецца, ну, просто ён не так быў перахайплены. Ну, слухай, по Дому цмока так, вельмі мала было якіхсьці матэрыялаў. Ну, яго чакалі, але чакалі не так неверагодна, таму што ніхто не... Таму што 2 апошніх сезона гульні трона Лайно. Вось. І я не ведаю, як ты, але мне вельмі падабаецца «Уладар персцёнкаў», мне вельмі падабаюцца фільмы, мне вельмі падабаюцца кнігі. Таму... Ну, вось, мне здаецца, вось такія, як ты. Дзе Гендальф? 2 бала. Чаму Гендальф цёмнаскуры?
Чаму Більбо, дзе Більбо ўвогуле? 2 балы. Я не ведаю, серыялы ён не заслугоўвае такіх адзнак. Ну, мне таксама так здаецца. Шестерка, семерка. Вось я толькі хацеў сказаць, што гэты серыял на 6-7, і я яго хачу глядзець на выраст. Таму што мне здаецца, што ён можа яшчэ вырасці ў пляне сюжэта, і што далі там будзе крыху лепшы монтаж, і з тым чытом на бясконцыя грошы, мне здаецца, што ён не злайніцца да канца першага сезона, і будзе цікава на гэта паглядзець. Яшчэ я не зразумеў мову з оркамі Татанелем у хату. Что адбываецца? А чаму толькі адзін? Чаму адзін орк? Дзіўна. Твиттер запусціў тэставанне функцыі рэдакцыі твітаў. І што? Збылася мара. Гэта ты не карыстаешься твиттером. Я ў твиттере сиджу з 2010 года і ведаеш, што подписывайтесь на мой твиттер. Не было ніколі рэдактавання твітаў. І калі ты нешта запосціў, там, напрыклад, з памылкай заўсёды прыхадзілася ўдаляць. Гэта просто гэту функцыю так чакалі, што ты просто не ведаеш. То Твиттер не мог гэтага зрабіць увесь гэты час? Таму што ў іх была вельмі кепская платформа, і калісьці Твиттер быў напісаны на Рубі, ён вельмі тармазіў. Гэта было вельмі жудасна, але усе пользовались тады. Гэта вось 2009-2010 год быў. І далей Твиттер просто ведае, што ён пагружаўся ў пучыны лайна, потым з яго выплываў, потым чуць не прадаўся Ілону Маску, і вось у выніку мы апыніліся там, дзе функцыя рэдактавання твітаў яна можа з'явіцца, і ўсё будзе добра. Слухай, я такі ў прошлым месяцы заявіўся ў Твиттере. Я сидзеў да гэтага ў 2019 году. Я там нават штосьці публікаваў, але я з'явіўся зноў тут. Я такі паглядзеў, і ў мяне ўвесь час уся лента зразумела ў беларускіх навінах, але кожны раз, калі я іх гляджу, увесь час мне хтосьці трапляе мне ў вочы той, у каго дэпрэсія уже там, не ведаю, 2 жыцці падрад. Так, я разумею. І я такі, гэтыя твіттерскія, я іх не разумею, чаму яны так любяць страдаць. Ну, Твиттер — гэта жарты і разбітыя лёсы. Мне яксі не па сабе, калі... Твиттер — гэта моя галоўная сацыяльная сетка. Гэта сацыяльная сетка, адкуль я беру усе навіны, адкуль я беру усе тэмы для нашага падкаста. Я беру з Твиттера... Ну, не тое, што тэмы, але я падпісан там на шмат студый, якія распрацоўваюць гульні, ці распрацоўваюць, здымаюць фільмы. І вельмі шмат навінаў, і вельмі шмат нейкіх смешных рэчэй я вот просто падкрэсліваю адтуль, таму што Твиттер — гэта бесплатная сацыяльная сетка, усё яшчэ, дзе вельмі шмат вельмі арыгінальных людзей жартуе і разважае на розныя тэмы. І вось мне зараз вельмі падабаецца беларускі Твиттер, беларускамоўны Твиттер, таму што... Ён увесь час быў такі моцны? Нет, ён такі моцны, мне здаецца, у апошні год стаў. Ён заўсёды быў беларускамоўны Твиттер, ён заўсёды існаваў, таму што яшчэ ў 2010 годзе, калі толькі расійскамоўны Твиттер з'явіўся, там з'явіўся уже беларускамоўны Твиттер. Але тады усіх аматараў можна было ведаць у твар. А зараз іх вельмі шмат, і вельмі шмат людзей зараз на мяне падпісваецца. І вось калі я выпусціў гэтую навіну ў Твиттары, што мы хацім выпусціць Гаррі Поттера на беларускай лацінкі, вельмі шмат людзей такія, я яшчэ толькі пачынаю вучыць беларускую мову, толькі перайшоў у Твиттары пісаць па-беларуску. Да, але мне вось уже цікава прачытаць Гаррі Поттера на беларускай лацінкі, таму што гэта частка нашай культуры. Гаррі Поттер на беларускай лацінкі — гэта частка нашай культуры. Нет, беларуская лацінка — частка нашай культуры. Я думаў, Гаррі Поттер. Вось з Гаррі Поттером ведаеш, што і як все апынілася. Просто трэба была нейкая кніга, якую ведаюць усе, якую вельмі лёгка чытаць і якую вельмі лёгка ўспрымаць. Гэта Гаррі Поттер. Таму што всякія ідэі з уладарам пярсцёнкаў ці ведзьмаром я адкінуў адразу. Мабыць, калі-небудзь мы гэта з табой зробім. Наступная кніга, якую ты хочаш перакласці? Я хочу перакласці «Хронікі Амбера» на беларускую мову, але ў мяне няма столькі грошай, таму што зараз мы перакладваем апошнюю кнігу Гаррі Поттера. Глядзі, першыя 3 кнігі... Так, першыя 3 кнігі Гаррі Поттера былі перакладаны на беларускую мову, але далей нічога не перакладалася. Была тэма, што трэба было знайсці чалавека, які яе перакладзе.
потым гэта ўсё пераканвертнуць у беларускую лацінку. І зараз, калі мы будзем выпускаць далей за 3-ю кнігу, мы будзем выкладваць кірылічную версію і лацінскую версію, таму што не было кірылічнай версіі беларускай мовы у кнігах Гаррі Поттера пасля 3-й кнігі. І далей хацелось бы просто на беларускую кірыліцу, а мабыць на лацінку перавесці хронікі Амбера, таму што гэта моя такая найлепшая кніга, якая больш за ўсё павлияла на мяне. А потым можна і Біблію. Сатанінскую. Лаве? Так. Ці паважаную кнігу. Анархіста. Так, таксама можна. Была цудоўная беларуская кніга пра беларускіх, она так і называлася, гопнікі, пра беларускіх магілёўскіх гопнікаў 90-х. Раю пачытаць. Мне здаецца, што она толькі на расійскай мове ёсць, але она такая вельмі цудоўная. А яшчэ ёсць дзённік падонка. Гэта пра субкультуру 2000-х. Знаёмыя. Ну, гэта вось пра падонкаўскі язык, пра панкаў, пра гопнікаў. Вось я таксама раю, калі вам не хапае трэш-чціва, тады вось што-небудзь такое пачытайце. Нам як-небудзь трэба зрабіць падкаст пра літаратуру. Паклічам дзяўчынак зберліць пад піва і паразмаўляем пра тое, што можна... Тым, як я не чытаю. І як пачаць гэта рабіць. Пачнеш. Куру ў матч, бо я ўжо не можу. Я ўсё адчуваю, што мне трэба пачаць чытаць, бо, ведаеш, калі ты чытаеш, ты адчуваеш сябе больш упэўненым у сваіх словах. Таму што ты ведаеш, што ты хоць штосьці ведаеш, і таму ты ведаеш. Вось. А калі ты не чытаеш, ты такі... Ну, не ўсіх гэта зразумела, бо я сустракаю вельмі шмат людзей, якія такія чытаць. У мяне такое з серыяламі, таму што глядзець серыялы навошта. Мне вельмі складана ўспрымаць праз глаза, праз вочы картынку. Для мяне чытаць проста гэта более зручны спосаб атрымліваць інфармацыю. Таму што калі я гляджу серыялы ці фільмы, мне трэба пазаліпаць у TikTok, мне трэба пайсці зрабіць каву, мне трэба пайсці зрабіць гарбату ці іншае. Люблю піць, калі гляджу што-небудзь. Ты мог бы запыніцца на словах «люблю піць». Люблю піць. Ну вось, трэба зноў пачаць чытаць, але няма зараз ні часу, ні сіл, бо курва ведьмак усё забірае. Вялікі дзякуй за тое, што паслухалі. Гэта быў першы гікаўскі 14-ы выпуск. Хацім вам усё ж такі нагадаць, што у нас усё яшчэ ёсць цудоўны тэлеграм-канал, на які можна падпісацца. У нас ёсць твітары, на якія таксама можна падпісацца. Вы можете паставіць адзнакі нашаму падкасту на Apple Podcast, на Spotify. Вы можете падпісацца на любой пляцоўкі, якая вам падыходзіць, дзе вы можете слухаць гэты падкаст. Таксама распаўсюджвайце нас сярод сваіх сяброў, бацькоў, сабак. На гэты раз не катоў. Вялікі дзякуй. Всім да пабачення.